Малюся гадамі, а адказу няма. Здаралася з вамі такое? Няўжо Бог не чуе? А магчыма, як у гісторыі нашай сённяшняй гераіні, Бог мае іншы план, не такі, як мы сабе прыдумалі, і чакае, пакуль мы будзем гатовыя прыняць яго, пакуль у нашых сэрцах будзе дастаткова пакоры. Запрашаю паслухаць разам гісторыю Юлі, у жыцці якой Бог зрабіў цуды, але зусім не так, як яна гэтага чакала. Сустракаемся на утульнай тэрыторыі жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, зноў з вамі, каб разам адкрываць прыгажосць Божай задумы і яго любоў. Сёння нас чакае гісторыя, якой падзялілася Юля. Гэта сямейнае здарэнне, якое не толькі ўратавала шлюб, але і падарыла шчасце ў ім. «Змяні яго, Божа, калі ласка, змяні яго!» – крычала яна ў поўным адчаі. Юля малілася за свайго мужа, гадамі малілася «Змяні яго!». Яе шлюб здаваўся мёртвым і халодным, але Бог пачаў дзейнічаць зусім не так, як чакала Юля. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Ці даводзілася табе, дарагая дзяўчынка, калі-небудзь прасіць Бога змяніць твайго мужа? Думаю, што большасць з нас часам адчувала нешта падобнае. Што было прычынай такой малітвы? Няўжо муж рабіў нешта вельмі кепскае? У гісторыі Юлі справа была не ў тым, што яе муж быў дрэнным чалавекам. Як яна прызналася, ён быў выдатным чалавекам, шмат працаваў, любіў сваю сям'ю, быў добрым бацькам. Юля толькі што нарадзіла другое дзіця і ўвесь свой час прысвячала дзецям і хатняй гаспадарцы. Насамрэч, яна марыла пра гэта. Але замест таго, каб адчуваць радасць і прыемнае хваляванне ад новага этапу, яна адчувала сябе няшчаснай. Юля сказала, што ніколі раней не пачувалася настолькі ізаляванай і адзінокай. Яе муж не праяўляў любоў і ўвагу, у якіх яна так адчайна мела патрэбу. Ён быў на працы цягам тыдня, а ў выходныя сустракаўся з сябрамі. То ў лазню, то на рыбалку, то футбол паглядзець. Ён праводзіў больш часу з сябрамі, чым з ёй. Усе хатнія клопаты былі на Юлі, і яна адна клапацілася пра дваіх маленькіх дзяцей. Купала іх, карміла, мяняла падгузкі, уставала сярод ночы. Па словах Юлі, яна адчувала сябе як на бязлюдным востраве. Нікому не было справы да яе, ніхто не мог дапамагчы. А двое малышоў ва ўсім залежалі ад яе і заўсёды патрабавалі яе. Юля гатавала, прыбірала, мыла бялізну, хадзіла ў краму, аплачвала рахункі. У яе не было часу на сябе, і яна вельмі хацела, каб муж дапамог ёй хаця б з некаторымі задачамі. Выглядала, што ён жыў сваім адасобленым, лёгкім жыццём. Ён рабіў усё, што хацеў і калі хацеў. Юля капіла ўнутраны гнеў. Часам яна ныла мужу: «Калі ты мне дапаможаш?» Ці рабіла непрыемныя заўвагі: «Ты ніколі нічога не робіш». І яны пераставалі размаўляць адно з адным. Яна бачыла, што каханне знікла. Сітуацыя цяжкая. Ці была падобная ў тваім жыцці, дарагая дзяўчынка? Можа, вы з мужам крычыце адно на аднаго, ці абменьваецеся злоснымі словамі? Можа, вы падоўгу маўчыце і ігнаруеце адно аднаго? Што ты адчуваеш пры гэтым? Юля казала, што амаль увесь час адчувала горыч і крыўду. Яна была нешчаслівая, а яе муж быў аддаленым. Яна хацела, каб ён размаўляў з ёй, дзяліўся тым, што яго цікавіць. Хацела, каб ён хадзіў з ёй у царкву, чытаў Біблію. Але ён страціў цікаўнасць да ўсяго, што было важным для яе. Яна адчувала, што іх шлюб памірае. Юля нават думала кінуць мужа, але ў яе не было ні грошай, не было куды ісці. Па шчырасці, яна не хацела кідаць яго, а проста хацела адчуваць сябе каханай, атрымліваць яго ўвагу. Яна не разумела, што ёй рабіць. Злосць, разгубленасць і засмучэнне – вось з чым жыла Юля ў той перыяд. Муж не здзекваўся з яе, не, але яна не магла зразумець, чаму ён грэбуе ёю. І адным халодным зімовым днём, пасля таго, як муж зноў паехаў на рыбалку з сябрамі, здарылася нешта вельмі нечаканае.
Пра гэта я распавяду вам пасля музычнай паўзы. А пакуль паслухаем спеў пра тое, як Бог прыходзіць у нашыя беды і вырашае іх. Я был зламаны, ты не пакінуў, і сваёй ласкай мяне змяні. Хоць я згубіў усё, ты з'явіў літасць, даў свабоду, даў свабоду. Цудоўна ласка, дар дароў, яе паслаў нам Бог, каб грэшніка вяла дамоў, дала сляпому зрок. Бачу я цябе, Господ мой, бачу я любоў у вачах. Ты паклаў сябе, Господ мой, каб зламаных да жыцця падняць. Взяв наш сорам і нашу слабость, зямнога праху зрабіў ты скарб. Вось маё сэрца, возьми яго, Бог, жыву табой, цяпер я твой. Цудоўна ласка, дар дароў, яе паслаў нам Бог, каб грэшніка дала дамоў, дала сляпому зрок. Бачу я цябе, Господ мой, бачу я любоў у вачах. Ты паклаў сябе, Господ мой, каб зламаных да жыцця падняць. Бачу я цябе, Господ мой, бачу я любоў у вачах. Ты паклаў сябе, Господ мой, каб зламаных да жыцця падняць. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Вернемся да гісторыі пра Юлю, якая адна гадавала маленькіх дзяцей і пачувалася вельмі няшчаснай. Прытым у яе быў муж, але ён, здавалася, не заўважаў яе і жыў сваім жыццём. Аднойчы, калі муж у чарговы раз пакінуў яе ў выходны дома з дзецьмі і выправіўся на рыбалку з сябрамі, Юля ўпала на калені і ў слязах пачала маліцца: «Змяні яго, Божа, калі ласка, змяні яго». Юля ўжо не была ўпэўненай ні ў чым, ці слухае яе Бог. Калі існуе, чаму ён не адказвае? Няўжо ён не бачыць яе адчаю? Няўжо яму ўсё роўна?
У той момант Юля сапраўды пачала сумнявацца ў рэальнасці Бога. Яна малілася так гадамі, але адказу не было. У той дзень яна ляжала на падлозе, утыкнуўшыся тварам у дыван, слёзы цяклі з яе вачэй. І раптам яна пачула нешта ў цішыні свайго сэрца. Гэта быў не яе голас. Тое, што яна пачула ў гэтым вельмі ціхім голасе, яна ніколі б не сказала сама сабе. Гэта было зусім не тое, што яна хацела пачуць. Ціхі голас прамовіў: «Дарагая, табе трэба змяніцца». Юля села, спрабуючы асэнсаваць тое, што толькі што пачула, і выпаліла ўслых: «Мне трэба змяніцца, мне трэба змяніцца». Потым яна сказала даволі смела, быццам ведала лепш за Бога: «Гэта я кожны дзень чытаю Біблію, гэта я кожны тыдзень хаджу ў царкву, гэта я рэгулярна наведваю біблійныя заняткі. Не я павінна мяняцца, яму трэба змяніцца, Божа, ты памыляешся». І зноў пачула гэты ціхі голас у сваім сэрцы: «Табе трэба змяніцца». Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Юля нечакана для сябе адчула пакору і гатоўнасць да зменаў. Гэта было зусім не тое, што яна хацела пачуць, але сітуацыя ў сям'і стала такой цяжкай, што яна вырашыла паспрабаваць. Але што трэба змяніць у сабе? У дзяўчыны была спакуса ігнараваць гэты ціхі голас, Божы голас. Але цэлы дзень у яе галаве круцілася думка: што мне трэба змяніць? Кожны тыдзень Юля хадзіла на групавыя разборы Бібліі. На бліжэйшым занятку яны вывучалі Евангелія ад Яна, раздзел 12, дзе Ісус размаўляў са сваімі паслядоўнікамі. Праз гэта слова Бог вельмі выразна гаварыў з Юляй. Яна кажа, было такое адчуванне, што некаторыя словы скокнулі са старонкі Бібліі і ўвайшлі ў яе сэрца. Гэта і быў адказ на пытанне, як ёй трэба змяніцца. Вось што прачытала Юля. Калі Ісус звяртаўся да сваіх паслядоўнікаў, ён сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі пшанічнае зерне, упаўшы ў зямлю, не памрэ, то застаецца адно, а калі памрэ, то родзіць шмат насення». Юля зразумела, што Бог хоча, каб яна была падобная да гэтага зерня. Калі яна памрэ, то яе шлюб ажыве. О не, Бог не хацеў, каб яна сапраўды памерла і была пакладзеная ў труну. Гэта быў урок памірання для сябе, для свайго эгаізму, каб не ставіць свае ўласныя патрэбы на першае месца, а ставіць патрэбы мужа першымі. Яна павінна была перастаць заўсёды хацець выйграць спрэчку. Ёй трэба было стаць шчаслівай прайграючы. Яна павінна памерці для таго, каб заўсёды рабіць па-свойму. Ёй трэба стаць шчаслівай, нават калі ўсё ідзе не так, як яна хацела. Яна павінна памерці для нызгання кожны раз, калі яе муж выходзіць з дому з сябрамі. Ёй трэба быць шчаслівай і ў гэтай сітуацыі. Юлі было нялёгка, але замест таго, каб казаць: «Калі ты вернешся дадому, мне патрэбна твая дапамога», яна казала: «Весяліся, дарагі». Калі яна ўпершыню сказала так, то думала, што званітуе. Гэта не было жаданнем яе сэрца, гэта не было шчырай фразай, на пачатку, канешне, бо памерці для сябе цяжка. Але яна паверыла Богу, які абяцаў, што гэта верне яе шлюб з мёртвых, і яна моцна старалася. Юля працягвала вывучаць Біблію. Праз тыдзень, разбіраючы з групай Евангелія ад Яна 13, чытала гісторыю, дзе Ісус служыў вучням, абмываючы ім ногі. Было адчуванне, што Бог шапнуў ёй у сэрца, каб памерці для сябе і служыць мужу, трэба ўзяцца за найгоршую працу ў вашым доме. Самым непрыемным тады было прыбіраць вулічнае вядро са смеццем, якое выварочваў вецер. Юля па сваёй прыродзе дзяўчынка чысцюля. Збіраць смярдзючае смецце, раскіданае па двары, было жахліва агідна. Сціскаючы зубы, яна рабіла гэта па некалькі разоў на тыдзень. А муж, здавалася, нават не заўважаў яе высілкі. Але Бог не даваў засяроджвацца на рэакцыі мужа і ціха падштурхоўваў Юлю служыць яму і ў іншых сферах. Яна заводзіла машыну халоднымі раніцамі, каб прагрэць яе да яго выхаду з дому.
Рыхтавала свежую каву і падавала яму ў ложак, не наракала, калі збірала яго раскіданую вопратку. Юля сапраўдная гераіня, скажу я вам, гэта сапраўды няпроста. Яна кожную раніцу праважала яго і цалавала на развітанне, а калі ён вяртаўся дадому, вітала цёплымі абдымкамі і гарбатай. Ці было ўсё гэта лёгка? Не. Юля прызналася, што першыя некалькі тыдняў думала, што памрэ. У глыбіні душы яна задавалася пытаннем, калі ж надыдзе яе чарга, каб яе абслужылі. Цяпер яна лічыць, што тады паводзілася гэтак жа, як яе 2гадовае дзіця. І, напэўна, так яна выглядала ў вачах Бога, маленькае дзіця, якое хацела сваёй чаргі. Юля працягвала слухацца Бога і ішла туды, куды ён вёў. А Біблію кожны раз адкрывала са асцярогай. Што ж на гэты раз Бог падрыхтаваў для яе? З 15 раздзела Евангелія ад Яна ў яе сэрца запаў 5 верш, дзе Ісус сказаў: «Я вінаградная лаза, вы галіны. Хто застаецца ўва мне і я ў ім, той прыносіць мноства пладоў, бо без мяне вы не можаце рабіць нічога». Бог зноў гаварыў з ёй. Гэтыя словы Ісуса нібыта казалі: «Юля, я лаза, а ты галіна. Калі ты зробіш свае адносіны са мной найважнейшым у тваім жыцці, ты прынясеш шмат плоду. Але калі ты вырашыш рабіць гэта ўласнай сілай, без мяне, тваё паміранне для сябе і служэнне мужу будзе марным». Што гэта азначала для Юлі? Гэта азначала быць блізка да Бога, чытаць Біблію і маліцца, прымяняць на практыцы тое, чаму ён вучыў яе са свайго слова кожны дзень. Адчуваючы пакору перад Богам і адчайна жадаючы змен, яна слухалася, рабіла штодзённае чытанне Бібліі найважнейшай справай у сваім жыцці. Юля ўставала рана раніцай, пакуль усе спалі, і яна мела час сам-насам з Богам. Або чытала Біблію падчас дзённага сну дзяцей. Не проста чытала, але расказвала Богу ўсё, што было ў яе на сэрцы. Расказвала, што яе раздражняла, як сумна ёй было з-за сямейнага жыцця, як яна хоча вярнуць добрыя стасункі з мужам. І гэты час з Богам пачаў яе ацаляць. Кожны раз, калі яна размаўляла з ім, горыч і крыўда знікалі. Бог даваў ёй сілы служыць мужу і вяртаў у яе сэрца даўно страчаныя пачуцці. Праз нейкі час муж сказаў Юлі, што дабрыня, якую ён бачыў раней, вярнулася і была той самай дабрынёй, якая першапачаткова прымусіла яго закахацца ў яе. А потым у яе жыцці пачалі адбывацца цуды. Памятаеце, Юля хацела, каб яе муж хадзіў у царкву і вывучаў Біблію. Аднойчы ён сам спытаў, дзе знайсці групу па разборы святога пісання. Яна была настолькі ўражаная, што ледзь не страціла прытомнасць, а праз нейкі час муж Юлі прыняў у сваё жыццё Ісуса Хрыста. Гэта быў самы шчаслівы і асаблівы дзень для іх маленькай сям'і. Быць жанчынай – дар Божы. Бог змяніў сэрца Юлі, хоць яна лічыла, што ён мусіць змяніць мужа. Яна шмат гадоў малілася пра гэта. Здавалася, што муж не кахаў яе, праводзіў больш часу з сябрамі, чым з сям'ёй, быў няўважлівым. І пакуль Бог не пачаў прамаўляць да яе, Юля не разумела, наколькі яе адносіны да мужа былі халоднымі. Яна сказала, што цяпер, праз 10 гадоў, яе жыццё і шлюб зусім іншыя. Юля ўсё яшчэ служыць свайму мужу, ставіць яго патрэбы на першае месца. Але самыя важныя адносіны ў яе жыцці – гэта не стасункі з мужам, дзецьмі, маці ці сябрамі, а адносіны з самім Богам, з яго сынам Ісусам Хрыстом. А тое, што Бог сказаў ёй праз Біблію, апынулася праўдай. Прыйшоў плод шчаслівага дома, дзе шануюць Бога і яго слова. І замест таго, каб дзеці раслі з бацькамі, якія не размаўляюць адно з адным, яны вучацца, што калі мы любім Бога і служым Яму, то мы таксама любім і служым адно адному. Юля сказала, што раней думала, Бог далёка, што ён цікавіцца толькі асаблівымі людзьмі, а не такімі звычайнымі, як яна. Але яна вельмі памылялася. Бог гэта асабісты Бог, які любіць і цябе, і мяне. Ён прагне быць запрошаным ува ўсе сферы твайго жыцця. Ён хоча, каб ты жыла шчаслівым жыццём. Бога ўсяго сусвету цікавяць самыя дробныя дэталі твайго жыцця.
Магчыма, дарагая дзяўчынка, ты таксама хочаш папрасіць яго дапамагчы табе. Давай разам памолімся. Дарагі Господ, дзякуй, што ты са мной. Ты такі велічны, неабсяжны, хто мае поўную ўладу над усім, хто стварыў увесь гэты неспасцігальны сусвет сваім словам. Ты не грэбуеш унікаць у дробязі майго жыцця. Больш за тое, ты прагнеш гэтага. Табе важна, каб я дзялілася з табой нюансамі, сваімі перажываннямі і жаданнямі. Дзякуй табе за твайго сына Ісуса, які прыйшоў, каб служыць людзям на зямлі і паказаць мне, што ты мяне любіш і хочаш найлепшага для майго жыцця. Господі, я давяраю табе свой шлях. Я прашу, дапамажы мне зразумець, што мне трэба змяніць, і вядзі мяне ў гэтых зменах. Я хачу, каб ты фармаваў мяне. Дапамажы мне праяўляць любоў да маёй сям'і і тых, хто мяне акаляе. Я малюся пра гэта ў імя твайго сына Ісуса Хрыста. Амен. Прагну славіць я цябе, вывышаць цябе, мой Пане, маю радасць у табе, бо мяне прыйшоў і збавіў. З неба зышоў і цяпер вядзеш мяне, заплаціў мой долг раскрыш, замест мяне уваскрос і жывы, царю неба і зямлі. Прагну славіць я цябе. Прагну славіць я цябе, абвяшчаць імя святое, супакой мою табе, бо з табой магу ўсё я. З неба зышоў і цяпер вядзеш мяне, заплаціў мой долг раскрыш, замест мяне уваскрос і жывы, царю неба і зямлі. Прагну славіць я цябе. З неба зышоў і цяпер вядзеш мяне, заплаціў мой долг раскрыш, замест мяне уваскрос і жывы, царю неба і зямлі. Прагну славіць я цябе. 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 Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы пачулі гісторыю Юлі, якая малілася, каб яе муж змяніўся. Але Бог праз сваё слова сказаў, што змяніцца трэба ёй. Ён нават паказаў, што канкрэтна трэба рабіць, ставіць патрэбы мужа вышэй за свае. З часам муж ацаніў гэта і сам стаў так жа паводзіцца. Але Юлі давялося пачакаць. Часам нават прымушаць сябе служыць мужу. Магчыма, у тваім жыцці таксама ёсць такія халодныя адносіны, якія патухлі ці зусім памерлі. Бог здольны ажывіць іх, і Ён хоча гэтага. Калі мы адкрытыя для Божага слова, Ён можа змяніць наша жыццё. Няхай тваё сямейнае жыццё, дарагая дзяўчынка, як у вершы Сергея Грахоўскага, памнажае радасць і змяншае праблемы. Дзве радасці. Сергей Грахоўскі. Твае ўсмешкі мне як падарункі, тваё прызнанне як шчаслівы лёс. Я на цябе гляджу цераз карункі, што сплёў на шыбах ранішні мароз. Аднолькава шчаслівыя абое спяшаемся ў завейныя сады, дзе па крутых сумётах за табою не паспяваюць познія гады. А мы ўцячэм ад іх у снежны вечар, каб замяла завея кожны след.
Няхай асыпле іней нашы плечы, як той далёкі яблыневы цвет. Калі ж бяда падкосіць на паўкроку, хоць з ёю, можа, спраўлюся і сам, ты да мяне спяшаешся здалёку, каб падзяліць пакуты напалам. Як лёгка нам з табою ў лад ісці, з дрыгвы і багны на круты пагорак, бо радасць на дваіх — дзве радасці, а гора на дваіх — паўгора. Скарбонка. Дзякуй, мае цудоўныя дзяўчынкі, за час разам. Я, Тацяна Немчанінава, буду радая вашым гісторыям і пытанням. Дасылайце іх на электронную пошту Women of Hope Бел у адно слова @gmail.com або па адрасе Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Завітвайце і ў тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі». Няхай Бог шчодра дабраславіць цябе, калі ты дазволіш яму працаваць у тваім жыцці, мая каштоўная дзяўчынка. Паспрабуй спыніць любоў, і ты пачнеш вайну. Паспрабуй узяць усё тое, за што ты аддаў жыццё. Ты адразу ж прыбяжыш, разбураючы ўсе сцены. Крик твой я пачую, любоў вартая таго. Ох, ты за мною ў пагоні, магутны славуты, непахісную любоў бясконца леш. Ты безупынны, запаланы ласкай, непахісную любоў бясконца леш. Ты ўварваўся ў цішыню, спеў заспяваў надзей, і рэхам адгукнулася мелодыя ў душы. Ты прыбег неўзабаве, разбурыў усе сцены. Твой крик дагэтуль чую, любоў вартая таго. Ох, ты за мною ў пагоні, магутны славуты, непахісную любоў бясконца леш. Ты безупынны, запаланы ласкай, непахісную любоў бясконца леш. Ніякі грэх, ні боль, ні сорам, ні ўціск не адлучыць мяне ад цябе. Ні вышыня, ні глыбіня, ні страх, ні смерць не адлучыць мяне ад цябе. Ніякі грэх, ні боль, ні сорам, ні ўціск не адлучыць мяне ад цябе. Ні вышыня, ні глыбіня, ні страх, ні смерць не адлучыць мяне ад цябе. Ох, ты за мною па